Беларуская народная казка. Вол. Быў сабе вол, баран, гусак і пеўнік. Надыходзіла зіма, дык вол кажа: «Ведаеце што? Зіма надыходзіць, холад будзе. Пастаўма хатку». Дык тыя на яго як напалі. Выдумаў ліха, знаеш што? Дык стаў сам, калі такі майстра. У нас ёсць пер'е, у барана воўна, то і не памерзнем. Ну, як сабе хочаце, а я сваё зраблю. Як тыя пайшлі, вол паставіў хату, нанасіў сена, саломы і ляжыць сабе як пан. Вось надышла зіма з марозам, прыбегаюць да яго пеўнік, баран і гусак. «Пусці нас, дзядзька, ў хатку, бойся Бога, такі мароз, мы памерзнем». А гусак падняў ножку і кажа: «Бач, дзядзька, якія ў мяне ножкі чырвоныя, зараз паадпадаюць. А вы, кажа вол, гультаі, не пушчу. Як хаткі, дык няма каму паставіць, а як пагрэцца, то ёсць каму». Але тыя, як пачалі лемантаваць, прасіцца: «А мой дзядзечка, а мой ты такі, а мой сякі, а мой гэтакі». Вол пашкадаваў і пусціў. Дык пеўнік зараз палез на печ грэцца, гусак, ходзячы па хаце, ўсё тупоча, каб ногі разагрэць. Баран лобам у сцяну лупіць, грэецца, а вол есці ім варыць. Ано ж прыходзіць воўк, адчыняе ад хаткі дзверы, а баран гэты як вытне яму раз лобам, як не паправіць. «Гусак, давай шчыпаць, вол рагамі». А певень на печы спалохаўся і ўсё крычыць: «Кукарыку!». Воўк як не панясецца наўцёкі да сваіх і кажа: «А мае ж вы браткі, мае саколікі, гэта ж у лезе кавалі хатку паставілі, паўнютка кавалёў. Як увайшоў, дык адзін, як даў мне молатам, другі віламі залезнымі, а трэці давай шчыпцамі ціснуць, а яшчэ адзін не ідзе з печы, ўсё крычыць: «Ды падавайце ж мне яго сюды, ды падавайце ж мне яго сюды». Мала я не абамлеў, маю я шчасце, што гэтак не было, бо каб не дай Божа, дык той з печы злезшы, чыста з мяне скуры здзёр бы».